Эпізод 7. 3 настаўнікі і адна настаўніца Яся Нацевіча. Філіп Жардонь быў старым халасцяком. Калі яго нехта пытаў, чаму ён не ажаніўся, то Філіп сур'ёзна адказваў: «Не паспеў, гэта па-першае. А па-другое, не знайшоў адпаведнай жанчыны. Кахаў я не раз. І то як. Але пакуль там да нечага дайшло, то і любовь ужо чэрці прыбралі. Глянеш на жанчыну, мілата, жыццё б за яе аддаў. Прыгледзішся лепей, нешта нос не надта таго, ну і ногі маглі б лепшыя быць. І тут дэфекты, там не ўсё гладка. А тым часам іншая падвернецца. То я і думаю сабе, ці я дурны, каб усё жыццё адну морду ўглядацца. Вядома, што піражок салодкі. Але калі начнеш есці адныя піражкі, то праз тыдзень будзеш выць. Хлеба дайце. Найлепей то магаметанцам, ці таму іншых туркаў. Падабаецца кабета, давай яе сюды. Спадабалася іншая, бяры таксама, калі ласка. А тут пасадзіш сабе бабу на карак і цягні ўсё жыццё. Навокал поўна кветак, а ты крапіву нюхай. Так і застаўся нежанатым. І абыдуся, няма дурных. На Залатой горцы Жардоня ведалі амаль усе. Ён меў мянушку Бусел Капыльскі. Буслам яго называлі праз высокі рост і смешную важнасць, якой ён крочыў па вуліцы, а Капыльскім ад назвы мястэчка Капыль, адкуль ён быў родам. Менавіта Філіп Жардонь быў першым настаўнікам свайго племянніка Яся Нацевіча. Філіп быў першы, хто пачаў вучыць хлопца жыццю і выкладаць яму сваю філасофію. Жардонь любіў размаўляць з Ясем. Яму падабалася, з якой уважлівасцю хлопец слухаў ягоную балбатню. Ясеў дзядзька найбольш любіў расказваць пра розныя фантастычныя спосабы, як стаць багатым, напрыклад, з дапамогай д'ябла, якога можна пазней шукаць. Яшчэ адна з яго любімых тэмаў – гэта жанчыны. Дзядзька пачуваўся абавязаным адукоўваць хлопца ў гэтым пытанні. Акрамя гэтага, такая навука прыносіла яму некаторае задавальненне, бо тады дзядзька пачуваўся важным і дасведчаным. Часамі ён разыходзіўся, перакрочваў пэўную мяжу. Зразумеўшы гэта, спыняўся і толькі шматзначна дадаваў: «Вось хутка і сам усё пабачыш, не будь тады лайдаком. Памятай, што табе дзядзька Філіп казаў». Аднойчы Ясь пайшоў з дзядзькам на базар у Траецкую гару. Дзядзька меў на продаж 5 параў ботаў з халявамі. Жардонь разбіраўся ў абутку, бо сам вырабляў халявы ды меў шмат знаёмых сярод шаўцоў. Гэтыя знаёмствы дазвалялі яму танна пашыць боты з самай тандэнтнай скуры, ды потым выгадна прадаць іх на рынку. Звычайна ж ён, аднака, скупляў старыя боты, туфлі і чаравікі, сам іх і рамантаваў, а потым выстаўляў на продаж, часта зарабляючы нават у 3 разы больш, чым выдаткаваў. Ясь, які навучыўся гандлявацца і расхваліваць тавар, насіў на базары боты ў руках. Калі знаходзіўся кліент, пераважна селянін з вёскі, то пачынаўся торг. У той жа час да Яся падходзіў дзядзька, які рэшту тавара меў у мяшку, ды таксама пачынаў разглядваць боты і ў залежнасці ад сітуацыі падбіваў цану. Гэтак разам яны прадалі ўжо шмат абутку. Цяпер зрабілі гэтак сама. Сёння ім асабліва пашчасціла, таму ўжо праз гадзіну яны збылі ўвесь тавар, зарабілі досыць вялікія грошы. Бацька быў у добрым гуморы, аддаў Ясю 10-ую частку заробку. Акурат была субота. Дзядзька прапанаваў Ясю зайсці ў лазню. Жардонь любіў папарыцца, хацеў, каб і Ясь пасцябаў яго бярозавым венікам. Пасля 6-й гадзіны вечара яны рушылі ў лазню на вуліцы Хрышчэнскай. Жардонь меў там знаёмых работнікаў і не плаціў за ўваход. Яся ён таксама правёў задарма. Ясь любіў мыцца, але адчуваў сябе няёмка сярод людзей, якія атачалі яго ў лазні. Голыя мужчынскія целы сваёй выродлівасцю, а часам нават пачварнасцю, выклікалі ў яго агіду. Ён з жахам азіраўся і пільнаваў, каб на яго не выплюхнулі вады, якой перад гэтым мыўся нехта іншы. Яму здавалася, што нават паветра тут было атручанае потам і нясвежым дыханнем іншых людзей. Сам Ясь быў высокі, ладны, гнуткі і моцны.
Будова цела ў яго была гарманічная, а паходка зграбная. Выгляд парылкі, таксама гукі, якія ў ёй раздаваліся, прымушалі ўзгадаць пекла. У клубах пары на аслізлых запэцканых дошках, што беглі ўверх як сходы, енчыла больш за 10 чырвоных торсаў, з якіх сцякаў пот і бруд. Ясь зацята сцябаў гарачым венікам па старых касцях дзядзькі, які нібыта мазахіст пахрокаў ад задавальнення. А-та-та, давай, яшчэ, мацней! Потым усе паліваліся ледзяной вадой. Гэта была праверка сэрца і лёгкіх на вынослівасць. І аж дзіва, што так рэдка ў такіх святынях гігіены нехта паміраў. Нарэшце Жардон і Ясь пасля 2 гадзінаў у пеклі вылезлі ў чысцец на прылазніку і там доўга адпачывалі. Дзядзька дастаў з кішэні паліто чацвярцінку гарэлкі і 2 бутэрброды. Філіп выпіў 3/4 з бутэлечкі, а рэшту прапанаваў Ясю. Той адмовіўся, але з апетытам з'еў хлеб з салам. З лазні яны выйшлі досыць позна. Калі праходзілі праз уязную браму, дзядзька раптам спыніўся, а потым сказаў: «Хадзі, пакажу табе нешта». Яны пашыбавалі ў глыб цёмнага падворку, што з бакоў асвятлялі мутныя прамавугольнікі вокнаў. Некаторыя былі досыць ясныя, іншыя запацелі знутры былі цьмяныя. Яны прайшліся лабірынтам з вялікіх складаў дроў і апыніліся ў далёкім закутку каля аднаго з вокнаў. Яно было досыць высока. Дзядзька ўзяў з найбліжэйшай кучы дроў некалькі паленяў ды паскладаў іх крыж-накрыж, зрабіўшы невялікія падмосткі. Стаўшы на іх, яны маглі добра бачыць вялікую ды светлую летнюю залу для жанчын. «Ціха, не шумі», — сказаў дзядзька шэптам, «глядзі цішком». Зала, у якую Ясь упяліў зрок, была першага класа. Там стаяла шмат лавак з мармуровай паверхняй. Блішчэлі металічныя краны і мядніцы. Святла было дастаткова. Ясь пабачыў каля 10 жанчын, якія мыліся. Зусім голых кабет ён бачыў упершыню. Хлопец адчуў, што сэрца ў грудзях пачало то заціхаць, то біцца з неверагоднай сілай. Яму перахапіла дыханне. Ён саромеўся, што падглядае за жанчынамі, але разам з тым не мог адарвацца ад гэтай карціны. Некаторыя з жанчын былі вельмі брыдкія, але большасць маладыя і вабныя. Яму здавалася, што ён бачыць неземных істот, невымоўна прыгожых, якіх нельга ўявіць і апісаць хоць якімі словамі. Ён адзначыў сабе, што жанчыны маюць прыгажэйшыя рухі, чым у мужчынаў. Ён не мог адвесці вачэй ад высокай, дзябелай, пэўна, ўжо немаладой бландзінкі з цудоўнай фігурай. Ейная скура зіхацела, круглыя формы і пруткія грудзі блішчэлі, цела выгіналася, а кожная яе поза, нават самая непрыстойная, была поўная грацыі. Ясь быў зачараваны музыкай яе рухаў і ціхенька дрыжаў. Раптам ён адчуў погляд кабеты на сваім твары. Ён рынуўся назад і саскочыў з падмостак. Дзядзька таксама кінуўся за ім следам з падмостак на зямлю. «Чаго ты?» – ціха запытаў Жардонь. «Не, нічога. Не хочаш болей глядзець? Не». Дзядзька паклаў на месца палены, і яны выйшлі на вуліцу. «Такога ты ні в адным кабарэ не пабачыш», – тлумачыў Ясю дзядзька. «Падумай толькі, якія грошы людзі плацяць, каб на голую жаночую нагу паглядзець. А тут усё як на талерачцы. Тут табе ніводная нічога не падробіць, якая ёсць, такую і бачыш». Дзядзька ніяк не мог адысці ад пабачанага і яшчэ доўга расказваў Ясю пра жанчын, павучаючы яго. «Ты жанчыне ніколі не вер, яна цябе заўсёды ашукае. Кабета можа быць мякенькай, салодзенькай, але яна найгоршае для нас стварэнне. Так умее аблытаць і падпарадкаваць сабе, што канец. Ужо ніколі з яе абдымкаў не вывалішся». Ад першага свайго настаўніка Ясь даведаўся шмат бязглуздай лухты, пачуў бясконцую колькасць самых неверагодных гісторыяў, а навучыўся ад яго толькі гандляваць. Гэта ж было яму на вялікую карысць. Часта ён выходзіў на нізкі рынак і там цярпліва чакаў добрай нагоды, каб купіць нейкую сапраўды танную рэч, якую пазней, вычысціўшы або адрамантаваўшы, прадаваў нашмат даражэй. Бывала, што нават цягам аднаго дня
Яму ўдавалася купіць некалькі розных рэчаў і адразу ж іх прадаць па выгаднейшым кошце. Я назбіраў ужо крыху грошай, якіх не распускаў, пакінуўшы іх на гандаль. З буйных заробкаў ён амаль усё аддаваў маці. Часам нешта перападала і сястры. Сам жа ён, пакуль курыў найгоршы тытунь, увесь час марыў пра большыя прыбыткі. У праекты свайго дзядзькі хлопец не верыў. Ён пераканаўся, што гэта былі толькі фантазіі старога дзівака, якога, аднак, любіў за добрае сэрца, арыгінальны характар і зычлівасць да іхняй сям'і. Другім настаўнікам Яся быў ягоны сусед па падворку, які здымаў невялічкую кватэрку з аднаго пакою і кухні у тым самым доме, дзе жылі сёстры Пажарскія. Гэта быў манцёр тэлефоннай станцыі Віктар Уменскі. Манцёр быў грузным мужчынам сярэднага росту. Выглядаў ён даволі арыгінальна. Валасы заўсёды былі падстрыжаныя пад самую скуру. Твар быў шэры са шматлікімі вуграмі і воспінамі. Погляд у яго быў мутны, цяжкі, і рухі надзвычай марудныя. Уменскі меў дзве любові – музыку і слясарную справу. Уся ягоная кватэра была завалена нейкімі металічнымі дэталямі і кавалкамі дроту. Акрамя таго, там месцілася цэлая механічная майстэрня, уключна з такарным станком. А на сцяне, пры якой стаяў ложак, вісела гітара і дзве мандаліны. У вольны час Уменскі альбо нешта майстраваў, альбо граў на гітары ці мандаліне. Граў ён слабавата, хоць слых меў добры. Перашкаджалі кароткія, заўсёды пакалечаныя пальцы. Калі Уменскі толькі пасяліўся ў доме пад нумарам 157 па суседстве з сёстрамі Пажарскімі, то тыя спачатку моцна абураліся, калі ён ладзіў свае канцэрты. Яны проста пачыналі грукаць кулакамі ў сцену. Манцёр неяк не вытрымаў і пашоў да іх, каб запытаць, што адбываецца. «Нам замінае ваша граня, у нас хворыя нервы, мы гэтага не зносім». «З хворымі нервамі то трэба да доктара», – рашуча сказаў Уменскі. «А ў сцяну, калі ласка, мне не стукайце». Вярнуўся да сябе і зноў пачаў перабіраць гітарныя струны. У адказ 3 пары кулакоў пачалі малаціць у сцяну з яшчэ большай напорыстасцю. Насамрэч, музыка Пажарскім не перашкаджала, зрэшты, яна была ледзь чутная ў пакоях сясцёр. Але старыя дзевы вылучаліся сваім паганым характарам і рабілі ўсё магчымае, каб хоць неяк ускладніць жыццё і нарабіць клопату сваім суседзям, нягледзячы нават на тое, што пасля гэтага горш было толькі самім Пажарскім. Калі зноў пачаўся стук у сцяну, манцёр узяў вядро вады і яшчэ раз скіраваўся да сясцёр. Жанчыны, якія заядла валілі ў сцяну, нават не заўважылі ягонага з'яўлення. Уменскі шырока размахнуўся вядром і выплюхнуў усю ваду на жанчын, якія істэрычна грукаталі кулакамі. Пажарскія ўскрыкнуліся і павярнуліся да дзвярэй. Іх спаткаў халодны, спакойны позірк Уменскага. «Калі мала, то я магу яшчэ прынесці», – прамовіў ён задуменна, стоячы на парозе. Старыя дзевы нават не піскнулі. Манцёр выйшаў і з гэтага часу граў, колькі хацеў. Вольнай хвіляй Ясь ахвотна хадзіў у госці да суседзя, а той прымаў яго з радасцю. Хлопец вучыўся граць на мандаліне і праз паўгода ўмеў абыходзіцца з інструментам нават лепей за свайго настаўніка. Цяпер яны часта ігралі ўдвух. Ясь на мандаліне, а манцёр акампанаваў на гітары. Ясь меў добрую памяць на мелодыі, таму узбагаціў іхні рэпертуар песнямі, якія недзе выпадкова чуў. Калі Ясь пачаў гандляваць на базары, манцёр прапанаваў яму прадаваць запальнічкі ды зрабіў некалькі на пробу. Аказалася, што запальнічкі маюць попыт. З той пары другі настаўнік Яся прысвячаў увесь вольны час вырабу запальнічак і ўжо меней музыцы. Абодва яны былі задаволены адзін з аднаго. Ясю крыху дзівіла, што манцёр жыве гэтак самотна і ніколі нічога не расказвае пра сваіх родных ці знаёмых. Але хлопец ніколі не распытваў у суседа пра гэта. Здараліся выпадкі, калі манцёр вяртаўся дадому п'яны. Адбывалася гэта раз або два на 3 тыдні. Тады манцёр не чакаў, пакуль Ясь завітае, а сам ішоў яго шукаць,
клікаў да сабе і частаваў гарэлкай. Ясь піў неахвотна, без смаку. Уменскі мігам гэта заўважыў і сказаў: «Ты не змушай сам сабе піць. Я часам заліваю вочы. Такое ўжо ў мяне паскуднае жыццё. Гарэлка можа быць для аднаго лекамі, а для іншага атрутай. Гэта як калі. Ты от выпіў троху для весялосці». Ясь меней піў, а больш еў. Манцёра разбірала, яму развязваўся язык, і ён пачынаў шмат гаварыць пра невядомыя Ясю рэчы. Пры гэтым Уменскі даволі часта называў хлопца таварышам, што Ясю здавалася дзіўным ды нават смешным, бо розніца веку паміж імі была больш за 20 гадоў. «Павінен быць трыбунал справядлівых», – пераконаў Яся манцёр. «Каб была цвёрдая рука, каб трымала людзей за морду, каб буржуй не мог на машынах катацца і за мяжою скручваць сабе шыю, калі тут ягоныя працаўнікі з голаду дохнуць. Вось ты, напрыклад, мог бы вывучыцца стаць інжынерам або якім вучоным. А не можаш. Чаму?» Тут Уменскі сёк ребром далоні па стале. «Бо не маеш за што. А чаму не маеш за што? Бо тое, што табе трэба на навуку, нейкі там паскуднік прапіў, прагуляў, пабудаваў сабе 5-ы дом або ў банку замураваў. І сам не гам, і другому не дам. Вось якая тут фізіка». І паволі ў мазгі Яся, зрэшты без вялікага поспеху, пачалі пранікаць мутныя, поўныя дэмагогіі фразы. Манцёр, бадай, больш гаварыў для сябе, чым для хлопца. Але Ясь пакрысе прывыкаў да новых тэрмінаў і паняццяў. Ён дазнаўся, што існуе класавая барацьба, эксплуатацыя, буржуазія, пралетарыят. Але гэта яго зусім не цікавіла і не ўзрушала. Уменскі заставаўся да яго старэйшым прыяцелем, а не недарэчным дэмагогам, які хаатычна выкладаў яму звесткі пра грамадскія і эканамічныя стасункі. Трэцім настаўнікам Яся стаў Алік Баран. Ён найбольш спадабаўся Ясю. Не малоў лухты і не даваў парадаў, як паводзіць сабе ў інтымных сітуацыях, як гэтага рабіў дзядзька. Не плёў незразумелых рэчаў пра сацыялізм і камунізм. Размаўляючы з Ясем, Баран быў заўсёды канкрэтна акрэсліваў пэўную справу. Ён быў негаваркі, упэўнены, меў разумны глыбокі погляд. Яго заўсёды лёгка зразумець. Ён сам заўсёды імгненна схопліваў, пра што Ясю вядзецца. Аднойчы Баран паклікаў да сябе хлопца і запытаў, ці мае той вольны час. Калі Ясь адказаў, што не мае нічога да работы, Баран пасадзіў яго каля шавецкага варштата і папрасіў, каб хлопец пачытаў яму газету. Ясь спытаў: «Няўжо шавец сам не ўмее чытаць?» «Умею, але слаба», – сказаў Баран. Ясь хутка прачытаў усю газету. Фелетон Вовы Круцікава «Паліцыя і злодзеі» Ясь прачытаў на просьбу Барана 2 разы. «Але ён іх і падзеў», – скаментаваў Баран. «Каго, злодзеяў?» – не зразумеў шаўца Ясь. «Не, той Вова востра піша». «Так». Калі Ясь чытаў, Баран тым часам майстраваў нешта сабутку. З той пары Ясь даволі часта, пачуўшы, што кватырант нешта робіць за перагародкай, стукаў у дзверы і прапанаваў пачытаць газету. Неяк ён зазірнуў да Барана з кнігай і прачытаў яму пару апавяданняў Чэхава. Аліку гэта вельмі спадабалася, і ён сам неаднойчы прасіў, каб хлопец яму пачытаў. Ясь з радасцю згаджаўся. Праз некаторы час Баран захацеў паправіць абутак для Яся і ягоных родных. Хлопец вельмі саромеўся, але Баран яго падбадзёрыў. «Ты не муляйся, я табе з сэрцам хачу дапамагчы. Мне паправа няшмат каштуе». Баран адрамантаваў Нацэвічам 5 параў абутку і падчас працы даручыў Ясю прышыць латку. Перад гэтым навучыў, як трэба рабіць. Ясь выканаў першую шавецкую работу цалкам добра. Тады Баран загадаў яму рабіць набойкі на абцасы. Спачатку работа ў Яся не ішла. Ён нават зламаў шыла.
а цвікі яго выскоквалі са скуры, калі ён біў па іх малатком. Але потым усё пачало спорыцца, а праз некалькі дзён Ясь даволі спраўна абыходзіўся з шылам і малатком, выконваючы лягчэйшыя направы. Тады баран пачаў вучыць яго арудаваць дратвай, уплятаць у яе шчаціну, што зусім нялёгка. Незаўважна для сябе Ясь перайшоў да рамонту абутку на замову. Дагэтуль жа баран не прымаў нічога на рамонт. Ён змайстраваў толькі некалькі пар чаравікаў і туфляў, і тое не дзеля заробку, а каб замыліць людскія вочы і паказаць іншым, што ён сапраўдны шавец. Цяпер час ад часу ён прымаў лягчэйшыя замовы і даваў працу Ясю, спакойна і цярпяліва вучачы яго, а калі трэба было, і сам заканчваў работу. Пару разоў баран аддаў Ясю заплату за працу, якую той цалкам або часткова выканаў. Хлопец не згаджаўся браць грошы. Тады баран сказаў напорна: «Бяры і канец. Будзе час, то вывучу табе на шаўца, калі будзеш хацець. А цяпер бяры. Я ведаю, што такое голад, сам шмат перажыў. Са мной тых цырымоніяў не трэба». І Ясь згаджаўся, браў плату за сваю дылетанцкую працу. Часцей за ўсё, аднак, здаралася, што Ясь чытаў барану некую кнігу ці газету, а баран гэтым часам напраўляў абутак, а грошы за працу ішлі ў кішэнь да Ясі. Цяпер справы ў Нацэвічаў наладзіліся. Голад ужо радзей заглядаў да іх у хату. Заробкі Яся на рынку, разам з тым, што ён атрымліваў ад барана, пакрывалі выдаткі на самыя неабходныя рэчы, перадусім на ежу. Ясева маці дзякавала Богу, што паслаў ім такога добрага кватаранта. Ціхі, спакойны, яшчэ Яся навучыць шавецтву. Цяпер жа хлопец, які раней пераймаўся і грыз сябе, што не можа дапамагчы сям'і, быў амаль шчаслівы. Цэлы дзень яго быў нечым запоўнены. Базар, праца, навука ў барана ды музыка у манцёра займалі шмат часу, і яму не было калі нудзіцца. Баран таксама шмат атрымаў ад сяброўства з хлопцам. Перш за ўсё цешыла яго свядомасць, што ён дапамагае бедным шпагатам, якія самі маглі б і не даць рады ў жыцці. Яшчэ ён вельмі любіў слухаць Ясева чытанне. Яно цалкам яго паглынала, хоць баран гэтага і не паказваў. Акрамя таго, зносіны з Ясем, навучанне яго шавецкаму рамяству, гутаркі з ім суцішалі ягоную тугу па паўцы. Баран з кожным днём усё мацней сумаваў па дзяўчыне і ўсё больш пакутаваў праз гэта. Ён заўсёды вельмі ўважліва слухаў, што чытаў або расказваў хлопец. Сам жа Алік адгукаўся надзвычай рэдка, заўсёды па некай справе, хоць і столькі меў усялякіх цікавых рэчаў у галаве, што мог бы шмат кніжных тамоў запомніць незвычайным зместам. Неяк баран запытаўся Яся, ці не мог бы той напісаць ліст. Хлопец з ахвотаю згадзіўся. Разам яны склалі да паўкі ліст, у якім значылася: «Шаноўная пані Паўлінка, я вельмі хвалююся, не маючы ад вас ніводнае вестачкі. Маё сэрца абрываецца крывёй, калі мяне раптам наведвае думка, што з вамі магло стацца нешта дрэннае. Я б гэтага не перажыў. Удзень і ўночы я без упынку думаю пра вас, таму хачу вас запэўніць, што толькі смерць можа мне перашкодзіць мець вас у думках і вас абагаўляць. Я б вельмі хацеў з вамі пабачыцца, бо грызе мяне туга па вашай асобе. Калі гэта магчыма, то вельмі прашу вас у наступную нядзелю а гадзіне 5 прыйсці на вуліцу Захарыўскую, насупраць маёй кватэры. Я буду чакаць вас з вялікай надзеяй і журбой у сэрцы. Я ласкава цалую вашыя пенкныя ручкі і кірую да вас маю бязмежную пашану. Заўсёды ваш верны рыцар і адданы раб Александр Баран». Рэдактарам гэтага ліста быў Ясь, які вышукаў з далёкіх засекаў памяці сказы, прачытаныя некалі ў раманах. А баран паслухмяна іх адбіраў, захапляючы незвычайным для яго парадкам і квяцістасцю словаў. Калі адкінуць некаторы пафас, гэты ліст не быў перабольшваннем, а цалкам дакладна апісваў цяперашні стан Аліка і яго палкае каханне да дзяўчыны. Ніводнае слова там не было падманам або крывадушнасцю.
Гэта быў першы і апошні мілосны ліст у жыцці злодзея Александра Барана. Алік папрасіў Яся занесці ліст на вуліцу Славянскую, незаўважна для іншых сямейнікаў перадаць яго паўлінцы. Алік патлумачыў Ясю, дзе стаіць дом Хурдзевіча і як выглядае дзяўчына. Нагодай завітаць да Хурдзевічаў стала патрэба забраць ужо даўно, пэўна, зробленую сабачу будку. Ясь з дарагой душой узяў на сабе гэтую місію і так спрытна яе выканаў, што вярнуўся ўжо праз гадзіну з вялікай зялёнай будкай і адказам на ліст, які паўка напісала на аркушы паперы. Пасланне ад паўкі ён урачыста перадаў свайму настаўніку. Расчулены Алік разгарнуў запіску і пачаў углядацца ў напісаныя друкі літары, якія ён не мог расчытаць. «Што там напісана?» – падаў ён аркуш Ясю. Хлопец пачаў выразна чытаць. «Я здаровая, пастараюся прыйсці а 5-ю нядзелю. Шлю вам паклоны. Паўліна Хурдзічанка». Баран ззяў ад шчасця. Ён з удзячнасцю моцна паціснуў Ясеву руку. З таго дня трэці настаўнік Яся пачаў яшчэ больш прыязна ставіцца да свайго вучня. Адзінай жанчынай-настаўніцай Яся пакуль была толькі Марыя Андрэевна Лобава, якую жыхары дамкоў пад нумарамі 157 называлі проста Марусей. Лобава здымала другі канец дому, у якім жыла сям'я Нацэвічаў. Гэта была іх найбліжэйшая і непасрэдная суседка. Марусі было ўжо за 30. Гэта была высокая, хударлявая і вельмі энергічная жанчына. Вылучалася яна вялікай самаўпэўненасцю і незвычайнай адвагай. Падчас некалькіх канфліктаў з жыхарамі суседніх дамоў яна паводзіла сябе так дзівачліва, гэтак жорстка лаялася ды трэсла кулакамі, гатовая біцца, што ўсе назаўсёды згубілі ахвоту яе хоць калі чапаць. Пра яе суседзі дазвалялі сабе толькі пляткарыць. Калі гэтыя плёткі даходзілі да вушэй Марусі, яна толькі пагарліва гмыкала ў адказ ды смяялася або адказвала нейкім вельмі маляўнічым расейскім выразам. Лобава апраналася вельмі элегантна. У яе было некалькі дыхтоўных сукенак надзвычайна прыгожага фасона, шмат шыкоўных туфлікаў, а вясной яна любіла шпацыраваць з чырвоным шалем на галаве, што выдзяляў яе нават у натоўпе. Расказвалі, што муж Лобавай быў некім выбітным камуністам у Арле, і што ён не вытрымаў з шалёнай жоначкай, і яны разышліся. Маруся працавала касіркай у бібліятэцы. Дадаткова давала прыватныя ўрокі французскай мовы. Пра яе казалі, што яна нарадзілася ў вельмі багатай купецкай сям'і ў Маскве, стала заўзятай камуністкай і выдала бацькоў, якіх расстралялі, усю ўласнасць сканфіскавалі. Наогул пра Марусю пляткарылі вельмі шмат. Да вушэй Яся таксама даходзілі гэтыя чуткі, але не выклікалі ў яго адмоўных адносінаў да суседкі. Наадварот, наслухаўшыся плётак, ён пачынаў усё больш ёй цікавіцца, заўважыўшы яе на двары ў потай пораз на яе зіркаў. Лобава першапачаткова зусім не заўважала Яся, але з пэўнага часу яна пачала ўсё пільней да яго прыглядацца, зрэдку нават ідучы мімаходзь усміхалася ў яго бок. Бывала, што яна шмат пачынала з ім размову, ды прапаноўвала прынесёныя з бібліятэкі кнігі. Спачатку кнігі былі рознага зместу, але пазней усё часцей пачалі з'яўляцца сярод іх парнаграфічныя публікацыі, якіх было шмат у прыватнай бібліятэцы, але яны мала для каго былі даступныя. З кароткіх размоваў Лобава зразумела, што хлопец яшчэ нявіннік. Даючы яму кніжкі, яна меркавала распаліць ягоную фантазію. Каб растлумачыць раптоўную цікавасць Марусі да Яся, трэба ведаць, што сталася пару тыдняў таму. Ясь выпадкова купіў на базары кнігі Я. П. Мюллера «Мая сістэма. 15 хвілін на дзень для здароўя». З усім сваім маладым запалам ён узяўся выконваць практыкаванне, апісанае ў кнігі. Ён дакладна выконваў 8 галоўных гімнастычных заданняў, потым мыўся і абліваўся халоднай вадой з мядніцы,
пасля чаго выціраўся і масажаваў цела, як і рэкамендавалася праграмаю. Калі Яся забралі кутні пакой, які пачалі здаваць барану, ён мусіў пашукаць сабе іншага месца для практыкаванняў. У кватэры было незручна і цесна. Зрэшты, падчас водных працэдур ён заліваў усю падлогу. Таму ён знайшоў зацішны закуток паміж сцяной іхняга дому і высокім плотам хаты нумар 159. Ён вылазіў туды праз акно свайго маленькага пакойчыку і пачуваўся там абсалютна свабодна. Нарэшце ён мог спакойна займацца гімнастыкай і купацца з пырскамі, як толькі яму падабалася. Неяк Маруся панесла мяса ў сваю камору, куды быў уваход з агульных сенцаў. А там акурат знаходзілася малое акенце, якое выходзіла на закуток, дзе я займаўся спортам. Маруся, глянуўшы праз акенца, пабачыла маладога хлопца, які ў той момант вырабляў розныя гімнастычныя штукі. Яна адзначыла сябе, што хлопец быў зграбны, меў ладнае цела. Пра гэта ж аніяк нельга было здагадацца, калі ён быў у штодзённай адзежы. З таго часу кабета, адораная гарачым тэмпераментам, пачала рабіць малыя, але паслядоўныя крокі да таго, каб стаць настаўніцай Ясі ў любоўным майстэрстве. У гэтай сферы яна мела вялікую кваліфікацыю і значныя дасягненні. 32 гады ейнага жыцця не прайшлі марна. Ясяў дзядзька хутчэй за яго заўважыў і зразумеў Марусіны памкненні ды манёўры. Калі аднаго разу ён сядзеў з пляменнікам на лавачцы перад домам, Маруся якраз ішла ў горад. Ясь устаў і пакланіўся ёй. Жанчына ўсміхнулася і прыязна кіўнула яму галавой. Дзядзька ж значна хмыкнуў і заўважыў: «Глянь, як ідзе, як задам круціць, проста ў госці запрашае. Мусіць, нечага ей захацелася». Ясь засаромеўся: «Супакойцеся, дзядзька, яшчэ пачуе». «А чаго мне яе баяцца? Хай сабе чуе. Вялікая графіня мне знайшлася». Дзядзька пачаў перадражніваць Марусю, даволі добра падрабляючы яе голас. «Ах, ах, ах, я такая вучоная, адукаваная, і мушу жыць у гэтай дырцы з нейкімі хамамі». Маруся адразу ж зразумела, як Ясяў дзядзька ставіцца да яе і які ўплыў ён аказвае на хлопца. Таму аднойчы паклікала Філіпа Жардоня да сябе і прапанавала прадаць на рынку ейныя старыя лішнія рэчы. А было таго вельмі шмат. Жардонь спачатку не надта квапіўся на гэта, але Маруся з кожнага продажу давала яму вялікі працэнт за пасярэдніцтва, а пару разоў пачаставала незвычайна смачнай наліўкай. Так дзядзька аказаўся ў Марусіным лагеры. Неяк яны пачалі досыць шчыра гаварыць пра хлопца. Маруся прызналася, што Ясі падабаецца, яна хоча бясплатна вучыць яго французскай мове, бо ў жыцці ўсякае можа спатрэбіцца. Дзядзька на гэта ўспіхнуўся. «Так, трэба, каб яго нехта навучыў, ужо самы час. Вядома, лепей вы, чым нейкая там бязмозглая гусь». І дзядзька пачаў часцей размаўляць з Ясем пра Марусю. Цяпер ён не насміхаўся і не перадражніваў жанчыну. «Паглядзі, як ідзе, ножкамі стрыжэ, як нажніцамі. Жанчына, я табе кажу, марцыпан, усе аблізваюцца. Эх, каб мне трохі гадочкаў з карку скінуць, я б да яе ўжо дабраўся. Баба, ты ведаеш, найлепшая акурат пасля 30-кі. Бо ўмее, гэта раз», — сказаў дзядзька з паднятым угору указальным пальцам. «А другое», — тут дзядзька знізіў голас да шэпту, «сама аблізваецца. Паварушы мазгамі». Але Ясь не вельмі яго зразумеў, або рабіў выгляд, што не разумее. Як і далей, ён пазычаў у Марусі кнігі. У яе таварыстве ён быў ветлівы, мілы, але выглядала на тое, што ён яе баіцца альбо саромеецца. Маруся ж прапанавала яму бясплатныя урокі французскай мовы. Сказала, што мае шмат вольнага часу і ёй будзе нечым прыемна заняцца. Ясь ужо пачынаў вывучаць французскую гімназію, якую кінуў праз адсутнасць сродкаў. Прапанову Марусі ён прыняў з удзячнасцю, але з пэўнай збянтэжанасцю.
Аднак потым маладзён супакоіў сабе, што зможа яе аддзячыць прынамсі нейкай паслугай. Гэткім чынам Маруся Лобава стала настаўніцай Ясі. Абое былі пакуль адным задаволеныя. А дзядзька Жардонь толькі ўсміхаўся, слухаючы, як Ясь зубрыць французскія словы.